У ближайший час Укргаздабыча и Беларуснафта подпишуць новый контракт. А у сакавіку беларускія нафтавікі пачнуць цементаваць свідравіны на тэрыторыі суседняй краіны. Контракт будзе разлічаны на паўгода. Цементаванне нафтавых і газавых свідравін – адзін з самых важных этапаў іх будаўніцтва. Комплекс работ накіраваны на тое, каб забяспечыць максімальны тэрмін службы аб'екта. У работах будзе задзейнічана каля десятка адзінак тэхнікі і 25 спецыялістаў. Такія паслугі нафтавага сервісу «Беларуснафта» выканае ва Украіне ўпершыню. Пасля завяршэння работы па контракце дачынная кампанія прадпрыемства «Сервіс Ойл» будзе ўдзельнічаць у тэндэрах, якія аб'яўляюць украінскія здабываючыя кампаніі. І ўжо на канкурэнтнай аснове працягне асвойваць гэтую нафтасервісную нішу на украінскім рынку.